Езуіцкі калегіум у Полацку – залаты век інтэлектуальнага ўздыму сярэднявечнай Беларусі. Установа, што ўраўноўвала вялікакняскі горад з асноўнымі універсітэтамі Еўропы. Іннавацыйная пабудова, якая ўвабрала ў сябе ўсе архітэктурныя рашэнні, што толькі былі даступныя 17 стагоддзю. Больш за сотню аўдыторый, высокаарганізаваная схема інфраструктуры і развітая сістэма падземных хадоў. Горад у горадзе, што прыводзіў у святое трапятанне неазнаёмленага студэнта. Але каму запатрабавалася будаваць комплекс у такім аддаленні ад акадэмічнага свету? І чаго баяўся забудоўшчык, узводзячы свой універсітэт па ўсіх канонах абарончай крэпасці? Якую таямніцу хаваюць гэтыя велічныя рысы прагрэсіўнай архітэктуры Беларусі? Гэта гісторыя пачалася ў 1579 годзе, калі кароль Стэфан Баторый адваяваў у Івана Грознага Полацк. Мабыць, польскі кароль думаў куды больш стратэгічна, чым Іван Васильевич. Рашэнне, прыдуманае ім для ўтрымання надалей Полацка ў складзе Вялікага княства Літоўскага, было простым і геніяльным. У 1580 годзе ім быў заснаваны Полацкі езуіцкі калегіум. Адукацыйная установа, накіраваная на мяккае прышчапленне каталіцкіх каштоўнасцяў народу, які не асабліва імкнуўся ў цяжкія адміністрацыйныя абдымкі Масквы, але шанаваў сваю культурную незалежнасць. Хітрыя, але адукаваныя езуіты неслі культуру, настойваючы, што царскія людзі – варварства ў выглядзе генацыду ўсіх іншаверцаў. Легальна езуіты не мелі права дзейнічаць. І якраз муры Полацкай акадэміі, ці Полацкага калегіума на той момант, і былі такімі маштабнымі, бо гэта дэ-факта была галоўная езуіцкая сталіца свету. Удумаўшыся ў гэта, разумееш, што нават сённяшнія рэшткі гэтага калегіума – гэта толькі бляклы цень таго, што было тут пры Кацярыне і Паўле I. Пачатковы будынак быў драўляны. Цяперашнія муры пачалі ўзводзіцца з сярэдзіны 18 стагоддзя пасля грандыёзнага гарадскога пажару, што зраўняў з зямлёю палову ўсяго горада. Ансамбль новага калегіума будавалі па зусім іншых прынцыпах. Замест сядзібы, якая б стаяла асобна наводдаль ад Полацка, зрабілі арганізаваны комплекс мураваных і цагляных карпусоў, дзе дрэва з мэтай пажарнай бяспекі выкарыстоўвалася мінімальна. Каменныя рэшткі вежы і бібліятэкі згарэлага драўлянага калегіума было вырашана захаваць і ўключыць у аднапавярховы корпус для пякарні і келяў музыкаў. Для гэтага давялося разабраць іх вонкавыя сцены да падэшвы падмурка, таму паўночны фасад бакавога корпуса мае ламаную лінію, утоеную з дапамогай руставаных пілястраў. Сцяна, выяўленая ў складзе гэтага корпуса, была выканана ў тэхніцы двухпанцырнага муравання. Пры будаванні па дадзенай тэхналогіі з цэглы вымуроўваліся толькі шчокі сцяны, а прастора паміж імі запаўнялася растворам з камянямі, цагляным і кафляным боем. Барокко пришло и вместе с иезуитами. Полоцк до их прихода был в основном православно-протестантский, с ренессансно-гуманистическим приоритетом. Иезуиты противопоставили барокко этому стилю во всех направлениях. В архитектуре это роскошь, изящество, пышность. Значит, в идеологии это сарматизм. И нынешний коллегиум, вот это, то, что сейчас, строился, когда уже позднее барокко было. И здесь много из барочных черт было утрачено при перестройке зданий под кадетский корпус. Забудова ішла паэтапна і завяршалася ўжо ў пачатку 20 стагоддзя, калі паўстаў будынак кадэцкага корпусу. Таму ў памяшканнях такія адрозныя інтэр'еры. Мураваны калегіум у Полацку лічыўся самым вялікім сярод кляштароў Беларусі. Да велічнага мураванага касцёла, што быў знішчаны савецкай уладай, прылягалі драўляныя пабудовы. Высокія грунтовыя воды прымусілі прыняць спецыяльныя меры пры будаўніцтве. У аснаванне галоўнага будынка былі закладзены мураваныя вадасцёкі, якія дрэнавалі глебу. У сценах убудаваны вентыляцыйныя хады, склепы абсталяваны вадаспускамі. Люди были уже в плечах,
Это видно из тех скелетов и гробов, которые находили на кладбищах 17-18 веков археологи. Поэтому они, в принципе, даже и сейчас могли залезть в эти туннели. Другое дело, что они никуда там не шли. Дальше, опять же, начиналась земля или, в лучшем случае, остатки сгнившей этой трубы. Насамрэч, па сённяшні дзень уся тэрыторыя комплексу прарэзана мудрагелістай сеткай падземных тунэляў. Адны прызначаліся для адводу скарыстанай вады і смецця з вытворчых пабудоў, тыпу пякарні. Іншыя ж у якасці эвакуацыйных каналаў на выпадак варожага захопу ці надзвычайнага здарэння. Агромністы, Е-падобны ў плане трохпавярховы калегіум займаў плошчу больш 7000 квадратных метраў. Перад яго доўгім, без выступаў фасадам адкрываўся цудоўны краявід. Пад вокнамі на тэрасе, утворанай схілам, умацаваным мураванай падпорнай сценкай, быў закладзены рэгулярны сад. Ніжэй цякла паўнаводная дзвіна, а за ёй ляжала зарэчная, больш нізкая частка Полацка і далей роўныя палі і лясы. Ядро, галоўны корпус, мае план павернуты да горада, канфігурацыя якога вынікае з патрэбы стварыць грандыёзны, працяглы, адкрыты пейзажу фасад. Падобныя прынцыпы планіроўкі можна знайсці ў шэрагу манастыроў іншых еўрапейскіх ордэнаў. Калегіум і канвікт расчляняліся звонку тасканскімі пілястрамі, пастаўленымі ў прасценках. Гэта скупы, але выразны дэкор, асабліва для будынка, што бачны з далёкіх кропак. Падобны дэкор – своеасаблівая мода тых часоў, вытанчана еўрапейскі і грамадзянска сціплы. Вышыня скляпенняў каля 3,5 метраў ад узроўню сучаснай падлогі. Асноўны цяжар будынка размяркоўваўся на скрыжаванні сцен, слупоў, сістэмы разгрузачных арак, якія дасягалі таўшчыні 2 метраў. Усе сцены з боку калідораў і памяшканняў мелі шмат глыбокіх арак і нішаў, якія падзяляліся перагародкамі ў адну цагліну. Гэта дазваляла эканоміць цэглу, не пагаршаючы трываласці будынка. У 1784 годзе ў Полацк прыязджае архітэктар Габрыэль Грубер, які арганізаваў грандыёзную перапланоўку будынка. З сельскай акадэміі Полацкі калегіум ператвараецца ў сапраўдны сярэднявечны універсітэт. Дарэчы, ён жа быў аўтарам легендарнай механічнай галавы. Яна уяўляла сабою галаву старца з рухомымі вачамі і доўгімі сівымі валасамі. Езуіт, які суправаджаў бяздзейных наведвальнікаў, запрашаў іх задаваць любыя пытанні на любой мове. Механічная галава адказвала выразна, гучна, лагічна, з поўнымі ведамі акалічнасцяў і становішча пытанага. Дзіўны механізм не валодаў звышнатуральнымі уласцівасцямі, але нязменна прыводзіў наведнікаў у жах, захапленне і трапяткую цікаўнасць, чым і дасягаўся патрэбны езуітам эфект. Сам касцёл святого Стэфана, які быў пры ім, страчаны, знішчаны ў савецкі перыяд. Адпаведна, гэта быў яшчэ большы манументальны комплекс, які трошкі нагадваў фартыфікацыйны, бо пабудаваны ён быў надзвычай грунтоўны. Прычынай на той час, на канец 18 стагоддзя, канешне, былі ўжо не ваенныя, не вайсковыя задачы, а хутчэй праблемы з той глебай, на якой будавалі комплекс. Трэба было зрабіць яго вельмі надзейна, і таму такія тоўстыя муры, настолькі сур'ёзныя скляпенні, якія сапраўды можна лёгка зблытаць і сказаць, што гэта як фартэцыя, як крэпасць. Скляпенні сутарэнняў у большасці памяшканняў крыжовыя, былі выкладзены ў елку і ўмацаваны рэбрамі цвёрдасці. Цыліндрычныя скляпенні прасочаны толькі ў памяшканнях, якія знаходзіліся пад лесвіцай, іх муроўка тычковая. Падчас даследавання скляпенняў знайшлі рэшткі першапачатковай старажытнай апалубкі, якая ацалела з сярэдзіны 18 стагоддзя, час узвядзення існуючага зараз будынка калегіума. На рошчыне ацалелі як самі дошкі апалубкі, так і іх адбіткі. Гэта дазваляе прасачыць тэхнічны прыём будаўніцтва скляпенняў старажытнымі мулярамі.
Часткова дошкі былі замураваны пры будаўніцтве падпружнай аркі. У выніку гэтага паміж імі утварылася вялікая да 5 сантыметраў шчыліна. Гэта сведчыць аб тым, што апалубка, магчыма, верхні слой яе пакрыцця, не мацавалася да кружалаў і ўтварала даволі пластычнае пакрыццё, якое злёгку дэфармавалася пад цяжарам высыхаючага скляпення. Спачатку ўзводзіліся падпружныя аркі і перамычкі акон і дзвярэй. Пасля іх высыхання і ўсадкі рыхтавалася апалубка пад скляпенні. Верхні слой яе пакрыцця клаўся ўнахлёст на падпружныя аркі і не мацаваўся да кружалаў. Такім чынам, пакрыццю надавалася неабходная пластычнасць, якая забяспечвала раўнамерную ўсадку скляпення. Стары калегіум, як звалі ў той час корпус Б езуіты, быў аднапавярховым. Заломы фасадаў і куты упрыгожвалі руставаныя пілястры. Сцены завяршаў карніз, выкладзены лякальнай цэглы. Ва ўнутраны двор калегіума глядзелі дзве мансарды, змешчаныя над заходняй і ўсходняй перамычкамі корпуса. Яны прылягалі да крылаў трохпавярховага корпуса калегіума. Фасад заходняй мансарды меў 3 вакны і раскошнае ўбранне ў выглядзе здвоеных пілястраў, масіўных апраўленых вокнаў з замкамі і карнізамі. Для будынкаў калегіума полацкіх езуітаў была унікальная кроквенная сістэма даху трохпавярховых карпусоў. Падобнай кроквеннай сістэмы не было ні ў адным калегіуме на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, апроч Вільні. Яна была ўпершыню распрацавана і ўжыта віленскімі езуітамі і потым выкарыстоўвалася ў Полацку, спачатку пры будаванні касцёла святога Стэфана і пазней пры ўзвядзенні будынкаў калегіума. Яна стваралася дзеля падвышэння пажарнай бяспекі будынкаў. Усе апорныя канструкцыі былі з цэглы. Замест традыцыйных драўляных фермаў выкарыстоўвалася сістэма магутных цагляных арк. А строили его на глинистых материковых породах, у них начало заливать котлован. И фундаментные рвы довольно быстро заливало водой и просто не могли ничего делать. Поэтому первым делом, как при строительстве костела, так и при строительстве этих корпусов, стали вести дренажи. Первоначально дренажи эти представляли собой огромные траншеи в сторону реки, по дну которых укладывались долбленные лотки с деревянными крышками, которые должны были с котлована выводить воду в Двину. Вот. А потом, когда фундаментные рвы немножко подсохли, значит, туда начали забивать камни, закладывать. И когда доходили до вот таких дренажей, их не трогали, а вот эти вот боковые стенки обкладывали кирпичом, чтобы между ними оказывался этот дренажный лоток. И поверху перекидывали вот такую арочку. На подвижной опалубке делали ее. И поэтому вот эти бойницы, они напоминали туннели. Но, в принципе, это выходы дренажей. И поэтому здесь и сейчас стоит вода, собственно. У 1944 годзе, пасля выгнання немцаў з Полацка, у будынку былога калегіума размясціўся шэраг адміністрацыйных устаноў і шпіталь. Тут жа у аварыйных умовах пражывала звыш 100 сем'яў палачанаў. У другой палове 50-х гадоў адбылася спроба аднавіць будынак і прыстасаваць яго пад сувораўскую вучэльню, але безвынікова. Было прынята рашэнне аб немэтазгоднасці і немагчымасці аднаўлення комплексу. Будынкі былі зняты з уліку помнікаў гісторыі і культуры. На месцы зруйнаваных будынкаў у 1976 годзе з'явіўся прэстыжны 9-павярховы жылы дом для правінцыйнай эліты. Ад калегіума, схаванага за гэтай плоскай коробкай з вушамі, захаваліся ў катастрафічным стане толькі паўднёвая частка галоўнага корпуса і заходняе крыло. Шмат гадоў будынак прастаяў у закінутым стане, пакуль у яго не заехалі факультэты Полацкага універсітэта.